Гэтую акцию ўжо можна лічыць традыцыйнай. Летась яна стартавала ў Светлагорскім раёне. Яе сутнасць у тым, што супрацоўнікі следчага камітэта разам з прадстаўнікамі мясцовых органаў улады, санітарнай і зямельнай службаў, а таксама Чырвонага крыжа, сустракаюцца з жыхарамі аддаленых ад райцэнтраў вёсак, каб выслухаць хвалючыя іх праблемы і дапамагчы ў іх вырашэнні. 2020 – это год, завершающий трилогію «Года малой родины». И в этот год, конечно же, надо ответить на вопрос, успел ли ты что-то сделать, доброе дело для своей малой родины. Именно по этой причине Гомельское областное общественное объединение «Союз следователей» приняло решение продолжить мероприятие, называемое информационно-просветительское, для того, чтобы приехать к жителям малых деревень и поинтересоваться, какие вопросы у них есть, как они живут, і чым мы зможам ім дапамагчы. Праблема, якая агучваецца бадай найбольш часта, якасць вады ў калодзежах. У вёсках з невялікай колькасцю насельніцтва карыстаюцца імі рэдка, а таму паступленне свежай вады мінімальнае. Падчас наведвання такіх населеных пунктаў з калодзежаў бяруцца пробы. Вынікі даследаванняў жыхарам абавязкова паведаміць. Апрача таго, агучваюцца праблемы асабістага характару. 82-гадовая Алена Дробная просіць дапамагчы ёй трапіць у гомельскую бальніцу, каб атрымаць дакументы аб інваліднасці. Некаторыя получаюць люди группу получают, баллон менее платят, свет. Да. А я ничего, это не пользуюсь этим ничем. А вы знаете, чтобы группу получить, надо обращаться в больницу? Ой, я обращалась, приезжали ко мне три врачи, поговорили, сели и поехали. Все. А... Никакой ни группы, ничего. Нет. Надо ехать в Гомель. Одна з задач правядзення акцыі – аказанне медыцынскай дапамогі насельніцтву. Перш за ўсё, размова ідзе аб прафілактыцы захворванняў. Прапановы прайсці абследаванне ад прадстаўнікоў абласной арганізацыі «Чырвонага крыжа» гучаць падчас наведвання домаўладанняў і малочных ферм. Бадай адзінае, ад чаго ў Жлобінскім раёне адмаўляюцца ўсе вяскоўцы – здаць ананімны тэст на ВІЧ. Разам з тым, па статыстыцы Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, сёння ВІЧ-інфекцыя займае пятае месца сярод прычын смяротнасці. Больш ахвотна людзі пагаджаюцца вымераць артэрыяльны ціск і тэмпературу цела, а таксама ўзровень кіслароду ў крыві. Добрыя вынікі аказваюцца не ва ўсіх. Людзям неабходна больш уважліва ставіцца да ўласнага здароўя. Сёння также мы расказваем о первой помощи, какую необходимо оказывать в случае возникновения различных ситуаций. Раздаем информационные листовки для того, чтобы человек знал, что делать, если рядом экстренной помощи нету, и пока ожидаешь врача, что можно сделать в первую очередь. Арганізаваная грамадскім аб'яднаннем «Саюз следчых» інфармацыйна-асветніцкая акцыя працягваецца ўвесь дзень. Частка агучаных жыхарамі аддаленых вёсак пытанняў вырашаецца на месцы, некаторыя бяруцца на кантроль. Праўда, праблемы, якімі займаецца непасрэдна следчы камітэт, на гэты раз не гучалі. У плане захавання правапарадку сітуацыя ў вяскоўцаў заклапочанасці не выклікае. Алексей Сюров, Ольга Канавалова, Валерый Гапанько, Тэлерадыёкампанія «Гомель», Жлобінскі раён.